Іранічныя выкрутасы або як дзед спрабуе не злаваць дзеда. Вайна Ізраіля з США супраць Ірана хоць і маячыла на гарызонце даўно, але ўсё адно стала вельмі нечаканай для Мінска. Сёння мы паразважаем, чаму Лукашенка вырашыў абраць прынцып маўчання на фоне іранскіх падзей, што гаворыць прапаганда замест яго і чаму беларускі палітык зараз усімі сіламі спрабуе не злаваць Трампа. Што гаворыць прапаганда замест Лукашэнкі? Калі першыя ракеты прыляцелі па Тэгеране, то Лукашенка, які заўсёды мае меркаванне па любым пытанні, быў моцна азадачаны, ды так, што замаўчаў на некалькі дзён. І не таму, што яму не было што сказаць. Наадварот, відавочна, выгаварыцца карцела вельмі моцна, але сітуацыя не дазваляла, бо, як той казаў, усё, што вы скажаце, можа быць выкарыстана супраць вас. І таму за яго стала гаварыць прапаганда, бо той жа лукашэнкавы глашатай Грыша Азаронак вельмі добра ведае, што можа падабацца ягонаму патрону, таму і спусціў вадаспады лаянкі, каментуючы іранскія падзеі. Вуснамі Азаронка з Мінска ў першы дзень вайны прапаганда заклікала высакароднага аяталу весці свой народ у бой супраць рэжыму Эпштейна і крычала «Аллаху Акбар». Сам жа вярхоўны лідар беларускага рэжыму зацята маўчаў. Але неўзабаве прыйшлі весткі пра ліквідацыю высакароднага аяталы, і гэта яшчэ больш засмуціла Александра Рыгоровича. Цягам 2 месяцаў сваіх кіраўнічых крэслаў пазбавіліся двое ягоных сяброў. Рабіў уражанне набор варыянтаў у арсенале амерыканцаў, якія непасрэдна прыклалі да гэтага руку. Ад выкрадання ва ўласным палацы, як у выпадку з Мадурам, да забойства ў рэзідэнцыі, як у выпадку з Хамінеі. Грыша тонка адчуў страхі свайго шэфа. Цікавая, кажа, назіраецца тэндэнцыя. Трамп вёў перамовы з Мадурам аб кампрамісе, і той нібыта быў гатовы да такога кампрамісу, а пасля ЗША выкарысталі гэтыя перамовы для падрыхтоўкі нападу і выкрадання венесуэльскага дыктатара. Трамп вёў перамовы з Тэгеранам пра кампраміс, а сам рыхтаваўся да нападу. А вось цяпер, заўважыў Азаронак, амерыканцы вядуць перамовы з намі. Здаецца, на гэтых словах у аднаго беларуса прабеглі мурашы па целе. Уражваў і сам спосаб ліквідацыі аяталы. Як піша Financial Times, ізраільская разведка доўга збірала дадзеныя, каб можна было здзейсніць задуманае. Дзеля гэтага яна ўзламала ўсе камеры ў Тэгеране і некалькі гадоў перадавала дадзеныя з іх у рэжыме рэальнага часу на серверы ў Тель-Авіве. Як тут не развіцца параной валодара Менскага палаца незалежнасці? Бо, значыць, для замежных разведак дэтальна вывучыць план і ягонай рэзідэнцыі задача выканальная. Але пагадзіцеся, яна ўсё ж значна ускладняецца, калі гэтых рэзідэнцый 18, бо тады цяжэй вызначыць, у якой знаходзіцца гаспадар. І пасля гэтага вы яшчэ пытаецеся, навошта Лукашэнку іх столькі? Як дыктатар Хамінеі стаў гуманістам? Не трэба валодаць асаблівымі аналітычнымі здольнасцямі, каб зразумець, што стрымлівала Александра Лукашенка ад хуткай рэакцыі на атакі Ірана. Паралельны перамоўны трэк США вымушаў дакладна падбіраць словы і рэакцыі. Таму, нягледзячы на даўнія сяброўскія адносіны з іранскім кіраўніцтвам, Лукашенка вырашыў не спяшацца і паглядзець, у які бок нахіліцца шаль супрацьстаяння. Першая рэакцыя, якая з'явілася на афіцыйным сайце ад прэс-службы Лукашэнкі, утрымлівала спачуванні з нагоды смерці Алі Хамінеі, але далей словаў пра вераломную атаку ў характарыстыцы дзеянняў ЗША і Ізраіля там не пайшло. Вядома ж, забітаму сябру Хамінеі словамі ўжо не дапаможаш, а стасункі з Трампам можна моцна падпсаваць. Адметна, што рэшта пасмяротнага хваласпеву іранскаму аятале была падобная на літаратурную прымерку чужога касцюма. Вось бы некалі так казалі і пра яго. Толькі паслухайце. На працягу дзесяцігоддзяў, гаворыцца ў спачуваннях пра забітага Хамінеі, ён служыў народу нязменна кіруючыся вернасцю традыцыям і адказнасцю перад будучымі пакаленнямі. Сваёй мудрасцю і дальнабачнасцю атрымаў высокае прызнанне і карыстаўся заслужаным аўтарытэтам далёка за межамі дзяржавы. Так, гэта пра таго, хто амаль 4 дзесяткі гадоў трымаў краіну ў страху і патапіў у крыві народныя выступленні 2 месяцы таму, забіўшы каля 30 000 чалавек. Праз 4 дні пасля пачатку вайны на сустрэчы з іранскім паслом Лукашенка нарэшце выказаўся персанальна, але паўтарыў амаль тыя ж словы, назваўшы Хамінеі яшчэ і гуманістам.
Так і хочется дадаць сюды ягоную крылатую фразу. Это то, что соответствует нашему пониманию президентской республики и роли в ней президента, якую ён аднойчы сказаў у парыве ўсхвалення дасягненняў Адольфа Гітлера. Чаму Лукашенко спрабуе не злаваць Трампа? Пакуль перамовы са Злучанымі Штатамі знаходзяцца ў актыўнай фазе, Лукашенко не будзе дражніць гусей і рабіць рэзкіх заяў з нагоды Ірана. На скрайні выпадак для гэтага ёсць азаронак. Не прадбачыцца найбліжэйшым часам і ніякага партнёрства з іранскімі ўладамі, бо пакуль толкам невядома, што там будуць за ўлады. Таму на дадзеным этапе Лукашенко вырашыў зрабіць стаўку на амерыканскі трэк. Бо жартаваць з вялікімі гульцамі – кепская ідэя. На кейсах Мадуры і Хамінеі ён у гэтым пераканаўся. Больш за тое, гэтыя кейсы даюць яшчэ і вельмі дрэнныя прыклады ягонаму атачэнню. Кейс з Мадурам выразна ілюструе, што пасля прыбірання галоўнакамандуючага астатняя сістэма можа заставацца той жа самай і нават працаваць далей, нібыта нічога і не адбылося. І гэта ў той час, як у 2020-м Лукашенко расказваў сваім чыноўнікам, што без яго усіх іх ледзь не павешаюць на дрэвах. Кейс Хамінеі паказвае адваротнае. Калі не здаць свайго шэфа, то менавіта ў гэтым выпадку ўсіх іх чакае немінуючая смерць, што эфектыўна дэманструюць ізраільскія і амерыканскія ўдары. У гэтым і заключаецца ўся іранічнасць сітуацыі. Але віншаванне сыну аяталы Маджтабу Хамінеі з забраннем на найвышэйшы пост Ірана Лукашенко ўсё ж адаслаў на перспектыву, бо пагрэць рукі на адбудове разбураных падчас вайны аб'ектаў у Іране вельмі хацелася б. І гэта меркаванне сумленных людзей. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і абавязкова пішыце сваё меркаванне ў каментарах. На платформе Substack вы знойдзеце тэкставую версію гэтага матэрыяла, спасылка ў апісанні. Чытаць артыкулы на Substack можна цалкам ананімна і без падпіскі.